Вітаю, меня зовут Тарас Тарналецкий, и вы у кино с Белсатом. За апошние пару год Беларусь и белорусы стали объектом пильной уваги с боку заходних кинематографистов. Вось толькі на год для гонору зусім няма. Усе гэтыя згадкі атрымаліся выключна негатыўнымі. У блокбастерах і тэлешоу наша краіна фігуруе як небяспечнае месца, дзе дзейнічаюць кілеры, шпіёны, дыктатары. Усё ў лепшых традыцыях эпохі новай халоднай вайны. І нельга сказаць, што кіношнікі моцна перабольшваюць з улікам сённяшняй геапалітычнай сітуацыі ў рэгіёне. Сёння я раскажу пра 5 такіх найбольш актуальных і мастацкі выразных згадак з фільмаў і серыялаў. Пачнем са свежага баевіка кіраўнікі дзяржавы стрымінгавага сервіса Amazon Prime, які выйшаў у пачатку ліпеня. But the universe keeps telling me I look cool with a gun in my hand. A toy gun. What's that? That can't be good. Wait a minute. I got something to say. Oh shit. Па сюжэце нядаўна абраны прэзідэнт ЗША і прэм'ер-міністр Великабрытаніі на шляху да саміта НАТО трапляюць у авіякатастрофу. За гэтым стаіць расійскі гандляр зброі градаў, які хоча развалаў паўночна-атлантычнага альянсу. Самалёт падае якраз на тэрыторыі Беларусі. Тут сярод прыгожых гор замежным палітыкам прыйдзецца сутыкнуцца з купкай агрэсіўных рускамоўных гопнікаў і з пагадлівай фермершай, якую грае літоўская актрыса Інгеборга Дапкунайте. Кіраўнікі дзяржаў – гэта стэрэатыпная амерыканская бадзі-муві катэгорыі Б, знятая расійскім рэжысёрам Іллём Найшулерам. Але вобраз у Беларусі ў ім не такі ўжо і дрэнны, як можна было б чакаць. Нечаканы беларускі складнік фігуруе і ў цясніне, рамантычным баевіку Скотта Дэрыксана. Стужка выйшла у лютым на сервісе Apple TV+. A special assignment in an undisclosed location. There she is. West Tower Observation Post. Your home for the next 365 days. There is no outside communication here. What's that on the other Аповед у фільме ідзе пра 2 прафесійных снайпераў. Іх граюць Аня Тэйлар-Джой і Майлз Теллер. Вайсковых скіроўваюць на супрацьлеглыя бакі вялізнай і таямнічнай цясніны. Нягледзячы на адлегласць, паміж героямі ўзнікаюць пачуцці. Але іх галоўная мэта – супрацьстаяць невядомым пачварам, што хаваюцца ў глыбіні гор. Гераіня Тэйлар-Джой паходзіць з Літвы, і яе накіроўваюць на місію пасля ліквідацыі высокапастаўленага пасажыра самалёта, на якім намаляваны беларускі флаг. Фактычна атрымалася ўвасабленне амаль забытага палітычнага мема пра тое, што Беларусь уратуе толькі снайпер. Толькі з адпаведным галівудскім лоскам. Не забылі пра нас і нямецкія кінематаграфісты. Ёсць цікавая згадка ў палітычным баевіку «Па-за юрысдыкцыяй», які выйшаў на Netflix у красавіку гэтага году. Josh? Ich will bitte mit der deutschen Polizei sprechen. Deutsche Behörden und Polizei haben dort keine Befugnis. Irgendjemand hier hat Josh entführt und will's vertuschen. She's just a scared mother. Гераіня стужкі Сара Вульф, былая вайскоўка, якая служыла ў Афганістане да 2017 года. Разам з сынам жанчына прыходзіць у амерыканскую амбасаду ў Франкфурце, каб падаць заяву на амерыканскую візу. Нечакана дзіця знікае, і Сара спрабуе яго знайсці, але ніхто ёй не верыць. Пазней гераіне дапамагае Ірына, сапраўднае імя якой Кіра Волкава. Яе бацька быў беларускім дысідэнтам, якога забілі расійскія ўлады. Кіра уцякла ў амбасаду ЗША ў Мінску. Кіра хоча паехаць у Бостон і перадаць кампраметуючыя дадзеныя пра злачынства Расіі, якія дапамогуць вызваліць іншых дысідэнтаў. Усё бы нічога, але чаму беларускую дысідэнтку завуць як расійскіх апазіцыянераў з фонда з барацьбы з карупцыяй, не да канца зразумела. Яшчэ больш экзатычнае беларускае імя фігуруе ў баевіку «Зноў у справе».
Стужка выйшла ў студзені на Netflix. Can you beat up all the dads in my school? I could beat them all up, just not at the same time. When your enemies find out that you're alive, they're gonna come after you and your kids. Find them. Hello, Mother. We've been compromised. We're gonna fix all that. Сямейная пара шпіёнаў ЦРУшнікаў, якіх граюць Мэцью Фокс і вярнуўшыся у вялікае кіно Камеран Дыяц, сыходзіць у адпачынак. Але за імі распачынае паляванне беларускі мафіозі Бальтазар Гор, у якога шпіёны скралі нейкі ключ, прыладу, што дае вялікія магчымасці для кібертэрарызму. І Гор хоча вярнуць яго назад. Як і большасць згаданых раней праектаў, зноў у справе не хапае з неба зор і падыдзе, каб чымсьці запоўніць млявы будні вечар. Напрыканцы узгадаю яшчэ серыял «Дзень шакала». To all our international partners for assistance. He's an exceptional assassin. He will kill again, unless we stop him. There's no record of him anywhere. This guy's a ghost. Oh my God! But he's hiring the jackal for another kill. What do you do? If I told you the truth, then I'll lose you. This is a wild goose chase, and it's not helping our department's reputation. Праект уяўляе сабой адаптацыю рамана 1971 года Фрэдэрыка Фарсайта пра спробу забойства французскага генерала і прэзідэнта Шарля дэ Голля, перанесеную ў сучаснасць са значнымі зменамі ў сюжэце і характарах герояў. Брытанскі акцёр Эдзі Рэдмэйн грае таго самага шакала, няўлоўнага кілера, які за вялікія ганарары выконвае самыя складаныя замовы сваіх працадаўцаў. Эксперт па зброі Мішэль Б'янка, яе грае Лашана Лінч, выходзіць на след збройніка, звязанага з шакалам. Той прыводзіць яе ў Беларусь, а дакладней у Смаргонь, дзе гэты збройнік хаваецца. Паводле версіі стваральнікаў, Смаргонь акружаная густымі лясамі. Тут брытанскія агенты знаходзяць закінутую хату, дзе хаваецца злачынца. Першы сезон «Дня шакала» атрымаў добрыя водгукі ад прэсы і гледачоў, дзякуючы чаму шоу працягнулі на яшчэ адзін сезон. Усе пералічаныя праекты толькі малая частка кантэнту, у якім апошнім часам згадваецца Беларусь. Можа, вы бачылі іх у іншых серыялах і кіно? Пішыце ў каментарах да гэтага відэа, калі вам бяспечна. І сустрэнемся ў наступным выпуску ў кіно з Белсатам. З вамі быў кінаглядальнік Тарас Тарналіцкі. Да сустрэчы!